Польшча створыць на мяжы з Беларусю спецыяльную буферную зону. Пра гэта 10 чэрвеня заявіў прэм'ер-міністр Польшчы Дональд Туск. Часовая забарона на знаходжанне на пэўнай тэрыторыі ў зоне, прылеглай да дзяржаўнай мяжы з Беларусю, пачне дзейнічаць 13 чэрвеня. Польскія ўлады ўжо ўводзілі такі рэжым падчас міграцыйнага крызісу ў 2021-2022 годах. Спецыяльная зона працягнецца на некалькі дзесяткаў кіламетраў, глыбінёй ад 200 метраў да 2 кіламетраў. Зона будзе забяспечваць ахову мяжы і бяспеку польскіх памежнікаў ад нападаў з боку мігрантаў. Заезд туды будзе забаронены. Перадусім, гэта будзе зона, у якую нельга будзе заходзіць выпадковым людзям без дазволу. Журналісты, падаецца, таксама павінны будуць атрымліваць дазвол. Гэта 200 метраў глыбіні ад мяжы Беларусі на працягу, калі не памыляюся, 60 кіламетраў. Вось. Гэта той пас, які прадстаўляе найбольшую рызыку у дачыненнях з Польшай. Канешне, не будзе гэта закранаць жыхароў вёсак і мясцовасцяў, якія жывуць каля памежжа. Так, прынамсі, кажа аб гэтым урад, што зона не будзе ахапліваць гэтыя мясцовасці. Толькі ў некаторых месцах 2,5 кіламетры будзе глыбіня гэтай зоны, і гэта на тэрыторыі запаведніку пушчы. Таму там і так тэарэтычна людзей не павінна быць. Шляхі турыстычныя нават павінны застацца некранутыя. Но так гэта сёння выглядае, прынамсі на сённяшні дзень, а таму тут нейкіх такіх моцных абмежаванняў для жыхароў памежжа польска-беларускага няма. Яны ўжо, напэўна, прывыклі да той рэчаіснасці, якая, на жаль, ужо існуе на працягу некалькіх год. Рашэнне пра стварэнне буфернай зоны выклікана нядаўняй трагедыяй на мяжы. Шараговец першай варшаўскай бранятанкавай брыгады Матэвуш Сітэк, паранены ножом 28 траўня на мяжы з Беларусю, памёр 6 чэрвеня ў Варшаве. Гэта выклікала вялікі, канешне, рэзананс, таму што ў гісторыі Польшчы такія рэчы вельмі даўно адбываліся. Гэта часы Другой сусветнай вайны, таму тут я маю на ўвазе, калі хтосьці атакуе менавіта мяжу польскую і польскае памежжа, тут гэта было ўспрынята як менавіта атака з боку рэжыму Лукашэнкі і правакацыя з боку рэжыму Лукашэнкі, бо вядома, што гэтыя мігранты, яны не прыходзяць самі па сабе і яны не дзейнічаюць, кажуць, на ўласную руку. Гэта людзі, якім дазволена там быць, якія там, магчыма, падвозяцца і прывозяцца. Яны гэта робяць метанакіравана. Там польскае грамадства, канешне, пачало пытаць, і журналісты, і людзі, лідары грамадскай думкі, што з гэтым рабіць, як быць далей. Які адказ павінен быць улада ў Варшаве на такія дзеянні, асабліва, калі яны будуць пагаршацца, калі правакацыі будуць насіляцца, і калі, напрыклад, будуць мігранты страляць у польскіх жаўнераў. Уявім сітуацыю, што спецслужбы беларускія дадуць зброю, і будзе такая правакацыя. Што тады рабіць? Па-першае, польскае грамадства, як паказваюць сацыялагічныя пытанні, свежыя самыя, падтрымлівае ўжыванне зброі на мяжы у такіх сітуацыях, калі гэта патрэбна. Таму ўжо гэта ідзе, скажем так, радыкалізацыя пэўных поглядаў у грамадстве. Калі яшчэ на пачатку гэтага крызісу гэта была тэма такой, скажем, палітычнай барацьбы ўнутранай, што апазіцыя закидвала уладам папярэднім ПіС, Праву і справядлівасці, аб тым, што яны брутальна абыходзяцца з гэтымі мігрантамі, што тут правы чалавека, гуманнасць, такія справы, то сёння мы пра гэта ўжо не чуем. Амаль гэтай тэмы сёння няма у польскім дыскурсе палітычным. Ёсць, канешне, грамадскія арганізацыі, якія гэтым займаюцца, якія там дапамагаюць,
але няма такой палітычнай унутранай барацьбы, таму што ўжо гэта невыгадна з пункту гледжання палітычнага рабіць, а асабліва пасля смерці жаўнера. Міністэрства замежных спраў Польшчы запатрабавала ад беларускага боку высветліць асобу і выдаць падазраванага ў забойстве. Дзяржаўны памежны камітэт Беларусі выступіў з заявай пра гатоўнасць правесці расследаванне, але спаслаўся на адсутнасць зыходных дадзеных і неабходнай інфармацыі ад польскага боку. 24 траўня, падаецца, прэм'ер Туск быў на памежжы ў Беластоку і заявіў аб тым, што ўрад цалкам сур'ёзна разглядае магчымасць адчыніць баброўнікі. Гэта што будзе аналізаваць сітуацыю і памежная служба, і спецслужбы польскія, і калі будзе пазітыўнае меркаванне, то магчыма, гэты памежны пункт адчынілі. Магчыма, гэта быў такі сігнал Лукашэнку, каб ён пачаў, напрыклад, каб ён зрабіў нейкі крок наперад і хаця б выпусціў Анджэя Пачобута. Так? Польскі ўрад высылаў сігналы, былі гэтыя спробы, прынамсі, адзіны памежны пераход адчыніць. Сёння пра гэта гаворкі, канешне ж, не ідзе, бо тут ужо гэта адназначна ніхто на гэта не пагодзіцца. Сёлета польскія жаўнеры зрабілі 1190 папераджальных стрэлаў на мяжы з Беларусю. Ад пачатку году краіны еўразвязу папярэдзілі больш за 20 000 спробаў парушэння мяжы з боку Беларусі.